Сумленнасць, прыстойнасць, добрая фізічная падрыхтоўка – такімі якасцямі павінен валодаць супрацоўнік органаў унутраных спраў. Але не толькі, акрамя гэтага шмат асаблівых патрабаванняў прафесійнага характару. Менавіта іх выкананне лепшае з лепшых і дэманстравалі ў Брэсце. Таким мероприятием мы способствуем повышению профессионального уровня наших сотрудников. В процессе проведения конкурса мы смотрим, как наш личный состав владеет теми или иными приемами, способами несения службы. Амаль тыдзень конкурсанты з усёй краіны праходзілі праз шматлікія выпрабаванні. Падчас спаборніцтваў байцы паказалі свае навыкі і ўменні ў многім. Медыцыне, стравой, спецыяльных падрыхтоўках, стральбе. З найбольш складанага выпрабавання на паласе перашкод Брэсцкага палігона. У напружанай барацьбе перамогу, а разам з ёю кубак і ключы ад патрульнага аўтамабіля атрымала ўпраўленне ўнутраных спраў Брэсцкага аблвыканкама. Конкуренция у нас в основном была с Минским облсполкомом и горисполкомом. Тяжело было. Все команды подготовились отлично к соревнованию. Конкуренция очень большая была. У наступным годзе конкурс пройдзе ў Гомелі. Ганна Быкевич, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».